Вільня была сталіцай Беларусі, менавіта дзяржавы пад назвай Вялікае княства Літоўскае амаль 5 стагоддзяў, ад пачаткаў 14 і да канца 18 стагоддзя. Горад, закладзены полацкімі крывічамі каля 12 стагоддзя, займаў надзвычай выгоднае стратэгічнае становішча на буйнейшым прытоку Нёмана Вілій. У канцы 19 пачатку 20 стагоддзя Вільня як адміністрацыйная сталіца і буйнейшы горад беларуска-літоўскага краю стала галоўным цэнтрам беларускага нацыянальнага руху. Вільня стала трэцяй беларускай сталіцай, прычым падвойнай з перапынкам у стагоддзе. Спачатку афіцыйнай сталіцай беларуска-літоўскага гаспадарства в часы Гедэміна ад 14 стагоддзя і да 1795 года. Потым галоўным цэнтрам беларускага нацыянальнага руху ў першай палове 20 стагоддзя, у гэтак званы нашаніўскі перыяд і ў міжваеннай Польшчы. Можам паразважаць, чаму Гедэмін перанёс сюды сталіцу з Наваградка. Мая версія для зручнасці кіравання двумя галоўнымі напрамкамі знешняй палітыкі. У Вільні знаходзілася прыблізна пасярэдзіне адлегласці паміж двумя ворагамі – прусамі і інфлянтамі. Адсюль зручней было арганізоўваць абарону, прыкрываць межы. Рэльеф добры для ўмацавання, ды і мясціна прыгожая. Цяжка нават расказаць, а тым больш пералічыць, колькі ўсяго беларускага засталося ў даўнім сталічным горадзе Вільні. Ад культурнага слоя паселішча крывічоў 12 стагоддзя да друкарні Францішка Скарыны 16, ад магілы Кастуся Каліноўскага 19 да рэдакцыі нашай Нівы і базылянскіх муроў 20 стагоддзі. Як Вільня ператварылася ў сталіцу Вялікага княства Літоўскага? Што ад той сталічнасці засталося сёння? Што значыць Вільня ў гісторыі Беларусі? І ўрэшце, як нам увесці яе беларускую гістарычную памяць? Паговорым пра ўсё на месцы ў слаўным сталічным горадзе Вільні. Калі адкінуць легенду пра сон Гедэміна на гары, пасля якога ён вырашыў закласці на ёй сталічны горад і звярнуцца да пісьмовых і археалагічных крыніцаў, то выяўляецца, што гісторыя Вільні падобная да іншых гарадоў Панямоння, якія былі закладзеныя ў канцы 10-го, пачатку 11 стагоддзя ў ходзе славянскай каланізацыі. Менавіта беларускіх протаэтнасаў крывічоў і дрыгавічоў. У Вільні доўгі час захоўвалася назва адной са старажытных частак места Крывы горад. Віленскія ўмацаванні пачалі ўзводзіцца, а потым паступова пераўтварацца з драўляных у мураваныя яшчэ да рашэння Гедэміна аб пераездзе сюды з Наваградка. Але з ягоным прыбыццём і пераўтварэннем горада ў сталіцу агромністай дзяржавы Вільня пачала актыўна разбудоўвацца і мела ажно 3 замкі – Верхні, Ніжні і Крывы горад. Дзякуючы ім удалося вытрымаць самы магутны напор ваеннай машыны Тэўтонскага ордэна пад канец 14 стагоддзя, калі быў спалены і ўжо больш не аднавіўся замак Крывога горада. Потым, некалькі стагоддзяў пасля Грунвальда, Вільня не адчувала знешняй небяспекі. Вырасла да буйнейшага горада краіны і першая атрымала новую форму самакіравання Магдебургскае права ў 1387 годзе. Да першай варожай акупацыі справа дайшла толькі ў 1655 годзе, калі Вільня была на некалькі гадоў захопленая маскоўскім войскам і моцна пацярпела. Надоўга адышла да Расеі па апошняму падзелу Рэчы Паспалітай у 1795 годзе. Засталася цэнтрам краіны, сядзібай віленскага генерал-губернатара, гэта значыць заставалася пад вайсковай адміністрацыяй на чале з генералам, якому падлягалі губернатары іншых беларуска-літоўскіх губерній, акрамя віленскай, яшчэ гарадзенскай і ковенскай. У пачатку 20 стагоддзя Вільня стала сталіцай беларускага нацыянальнага руху, а ў верасні-кастрычніку 1939 года некалькі тыдняў уваходзіла ў склад Савецкай Беларусі
да перадачы па волі Сталіна Рэспубліцы Літува. Упершыню Вільня стала сталіцай найверагодней у 12 стагоддзі і сталіцай удзельнага княства полацкай зямлі, таму што гэта якраз быў перыяд феадальнай раздробленасці па ўсёй Европе, і полацкая зямля, калісьці вялікая дзяржава, падзялілася на удзельнае княства. І несумненна, хоць няма пра гэта пісьмовых сведчанняў, такі горад, такі цэнтр, такая зямля, як Віленская, павінна была стаць асобным княствам. І структура планіровачная па аналогіі з іншымі гарадамі даволі відавочная. Вось гэта гара Гедыміна, гэта званая дзядзінец, месца жыхарства князя. Крывы горад далей, там, дзе 3 крыжы, гэта вакольны горад, умацаваннямі абнесены гандлёва-рамесны пасад, і тут былі неумацаваныя пасады. Рэальнай сталіцай Вялікага княства Літоўскага гэты горад стаў якраз у часы Вялікага князя Гедыміна. Дакладна дата невядома, толькі ў дакуменце 1323 года згадваецца, што сталічны горад, сталічнае место Вільна. І это знакаміты Віленскі мір, якім Гедымін спрабаваў спакой увесці ва ўсёй Прыбалтыцы, там і крыжакі ўдзельнічалі, і рыжане ўдзельнічалі, архібіскуп рыжскі ўдзельнічаў, якраз быў заключаны ў сталічным месце Вільна. І тады якраз Гедымін пачаў будаваць гэты замак. І скажам так, што зараз тут, то, што зараз дэманструецца з гістарычнай этой памяці, это звязана з сучаснай літоўскай міфалогіяй. Та знакамітая легенда ў беларускім літоўскім летапісе пададзеная, што нібыта Гедымін заснаваў гэты горад, быў на паляванні, заснуў, прысніўся жалезны воўк, які моцна раве. І патлумачылі гэты сон, што будзе тут вялікі горад, якога слава разыдзецца на ўсю зямлю. Гэта недакладная легенда, абсалютна не згаджаецца з рэальнасцю, таму што горад тут існаваў за некалькі стагоддзяў да гэтага сну. Але помнік Гедыміну на плошчы каля катэдральнага сабора і ніжня замка прадстаўляе якраз ілюстрацыю гэтай легенды. Гедымін злез з каня, рукамі паказвае, тут будзе горад, пад ім выява гэтага жалезнага ваўка. Это такая сучасная міфалогія, которая павінна дэманстраваць тое, што гэты горад звязаны непасрэдна з літувійскай гісторыяй. На жаль, гэта не так. Можа, не на жаль, а ў рэальнасці гэта не так, таму што несумненна пачаткі гэтага горада былі пачаткамі усходнеславянскімі, это значыць беларускімі. З лёгкай рукі Гедыміна Вільня засталася сталічным горадам, а яго дзеці і внукі ператварылі гэты горад у сталіцу найвялікшай дзяржавы ў Еўропе. Гедымін, потым Альгерт, Кейстут, Ягайла і Вітаўт. І сталічны статут патрабаваў канцэнтрацыі дзяржаўных установаў. І ў Вільні гэта будавалася, і найперш патрабавалася галоўная рэзідэнцыя краіны, якая вайшла ў гісторыю пад назвай Ніжні замак. Палац вялікакняскі, збудаваны каля падэшвы ары Гедыміна. У канцы 15 стагоддзя, пачатку 16 стагоддзя за панавання Александра Казіміравіча, які быў вялікім князем літоўскім у 1492-1506 годах. Это быў гатычны мураваны замак, які потым перабудоўваўся. Перабудоўваўся ў часы Жыгімонта Аўгуста у стылі рэнесансу. Пазней, у пачатку 17 стагоддзя, ты палац пацярпеў пажары, адбудоўваўся ўжо ў стылі манерызму, а потым ранняга барока. І вельмі моцна вялікакняскі палац Крэмль, аналаг Крамля расейскага, крамлёўскага палаца, пацярпеў якраз у часы маскоўскай акупацыі 1655-1661 гадоў. Пасля гэта ён ужо не аднаўляўся, паступова прыходзіў у заняпад, а калі расейцы захапілі Вялікае княства Літоўскае, Беларусь і Літву, яны яго разабралі ўжо ў канцы 18-го, пачатку 19-го стагоддзя, разабралі на цэглу, якую аддавалі на будаўніцтва, і ў парэжках гэтага замку зрабіў сваё жытло адзін габрэй. І ўжо толькі ў часы незалежнасці Літвы была праведзена вялікая рэканструкцыя гэтага замка, якая зараз не закончана, працягваецца, яшчэ будзе доўгі час працягвацца, а ў 2009 годзе быў зроблены такі акт сімвалічны адкрыццё рэканструяванага замка. Это тысячагоддзе першага ўпамінання Літвы ў пісьмовых крыніцах. Замак адноўлены, адно крыло ў стылі гатычным, другое крыло ў стылі рэнесансам і паўночна-заходняе крыло ў стылі ранняга барока.
Вільня, як столичный город, почала хутка развиваться, хотя и соступала по величине Полацку, позднее Могилеву, але с часом часу это был найвеликший город у державе, и он был поликонфессиональный, полинациональный. Зараз мы как раз находимся у части города, где было сконцентрованное православное населенство, это значит выключно белорусское. В этой надпись на улице Русу, русская улица, а ниже по-российски написано русская улица, это ці по несвядомасці, ці спецыяльны увод узман людзей, таму што гэта Русу улицу, руская улица не мае ніякага дачынення да Расіі ці да Масковіі. Это азначала, што тут жылі праваслаўныя, таму што пасля 1387 года, калі Гайла прыняў каталіцызм дзяржаўнай рэлігіі Вялікага княства Літоўскага, ён перавёў каталіцызм не толькі язычнікаў мясцовых, але шмат праваслаўных перайшло. Асабліва тых, которые былі звязаны з уладай. Ці працавалі на князе як гандляры, як рамеснікі, былі звязаны, карацей, з уладай. Як сёння беларусы звязаны з уладай, уступаюць у БСРМ або у Белую Русь. А слово «рускі» азначала ў тыя часы Вялікім княстве Літоўскім праваслаўных. Значная частка праваслаўных хрысціянаў не захацела прымаць новую веру і трымалася цвёрда пры сваёй веры. І найбольшы росквіт праваславia адбыўся ў 16 стагоддзі. Вось і царква, збудаваная, гэта адна з самых старэйшых у Вільні ў 16 стагоддзі. І дакументы сведчаць гарадскія. Напрыклад, магістрат горада Вільні складаўся роўна на палову з райцаў і бурмістраў. Палова была рускай, лавіца называна руская лавіца, яны сядзелі на лаве, таму іх называлі, гэты орган назвалі лавіца. Руская лавіца і рымская лавіца. Это выразный подел. Русская, значит, православная, позднее уніяцкая, потому что 17 стагоддзя православные еще больше переходили на уніяцтво. И римская лавица, значит, католики и православные. Такого не было в короне польской, там как раз доминовали католики. У Львове нават были дискриминованные русины, православные украинцы. У Вільні такого не было. Тут был паритет. Город вельмі активно развивался и атрымаў магдебургскае право першым у дзяржаве ў 1387 годзе, тады, калі было ўведзена хрысціянства, рыма-каталіцкага абраду як дзяржаўная рэлігія. Тут працавала ў 16 стагоддзі каля 100 спецыяльнасцяў розных майстроў, якія аб'ядноўваліся ў цэхі. Тут быў гандаль з усёй Еўропай, дзякуючы гэтаму статусу сталічнага горада. У Беларусі пастаянна прысутнічае пытанне, як нам сёння быць з Вільняй. Тут думкі вагаюцца да крайнасці. Вось як у вершы «Як добра, што Вільню забралі, інакш бы храмы ў руінах ляжалі». Другая крайнасць – безадказныя заявы прэтэнзій на вяртанне. Зразумела, гэта ўсё глупства і правакацыі. Але, несумненна, без Вільні немагчыма беларуская гістарычная памяць і нацыянальна-культурніцкая традыцыя. І гэтую традыцыю трэба падтрымліваць без ніякіх палітычных і тэрытарыяльных прэтэнзій. Памятаць, прыязджаць, працаваць, даглядаць святыя магілы, ставіць помнікі, пачынаючы ад Францішка Скарыны. Сёння гэта зрабіць нават цяжэй, чым пры Савецкім Саюзе, бо існуе мяжа, візавы рэжым, чаго не было тысячагоддзя ад самага пачатку Вільні. Рэальная мяжа паміж Менскам і Вільняй існавала пару дзесяцігоддзяў паміж двумя святовымі войнамі. А з другого боку, сёння для Літувы беларусы не самыя небяспечныя ворагі. Літува – дэмакратычная краіна. Найлепшая ўмова для захавання, падтрымання ў Рэспубліцы Беларусь памяці пра беларускую Вільню – магчымасць спакойнага, свабоднага праезду Менск-Вільня без межаў і візаў. Як калісьці мы ездзілі ў Вільню папіць добрай кавы. А дзеля гэтага Беларусі трэба зрабіць толькі адну справу – уступіць у еўразвяз.